Зараз хацелася б пагаварыць пра аўтара аднаго з самых важных беларускіх тэкстаў. Гэта тэкст не мастацкі, гэта філасофія. Не ведаю, ці гэта будзе правільна, але для мяне гэта першы філасофскі беларускі тэкст пра Беларусь. І ён быў напісаны на самым пачатку беларускага адраджэння, на самым пачатку новага беларускага мастацтва, вельмі маладым чалавекам, які пражыў невялікае жыццё, але зрабіў у слове расклад на всю беларускую будучыню. Тэма гаворкі «Беларусы і вада. Расклад на будучыню» ад Ігната Абдзіраловіча. Ігнат Абдзіраловіч – гэта псевданім. Сапраўднае імя гэтага мысляра Ігнат Канчэўскі. Ён нарадзіўся ў Вільні 28 сакавіка 1896 года, і гэта вельмі важна. Гэта чалавек, які нараджаецца на самым пачатку новага часу. Ён мае магчымасць аналізаваць мінуўшчыну адчужана. Яму не баліць Літва, паспаліты люд, шляхта. Яму не баліць усё тое, што балела прыкладам Філаматам, Філарэтам. Яму не баліць паўстанне 64 года, як яно балела Багушевічу. Гэта вельмі малады чалавек, які за кошт сваёй неангажаванасці, такой біяграфічнай, мае магчымасць даволі халодна аналізаваць тую самую складаную мінуўшчыну, якая маецца ў бэкграўндзе беларускага адраджэння за ўсё 19 стагоддзе. Сям'я была інтэлігентная, асяродак інтэлігенцкі беларускі, Уласавы, Александр Уласаў, будучы рэдактар нашай Нівы, Родзевічы, адкуль выйдзе знакаміты дзеяч Леапольд Родзевіч, Жылка, будучы знакаміты беларускі лірык. Гэта ўсё кола знаёмства ў сям'і Канчэўскіх, але час такі, што атрымаць асалоду ад гэтага кола, ці там спакойна расці ў ім, набірацца нейкага спакойнага досведу, часу няма. Ігнат пачынае вучыцца ў Вільнюскай рэальнай вучэльні, потым паступае ў тэхналагічны універсітэт у Петербургу, потым пераводзіцца на гісторыка-філалагічны універсітэт у Маскву, але гэта ўжо 16 год. Гэта вайна, гэта блізкая рэвалюцыя, а потым і сама рэвалюцыя. Гэта чарговая геапалітычная катастрофа на гэтых землях, і толькі увайшоўшы ў дарослае жыццё, атрымаўшы такую-сякую адукацыю, яшчэ большую самаадукацыю, Канчэўскі ў гэтым віры падзей носяць яго як ветрам па нашым свеце. Дакладна мы не можам аднавіць усе ягоныя сцежкі. З 17 па 22 год яго можна засцігнуць на Спаленшчыне, яго можна знайсці ў Менску, яго можна знайсці зноў у Вільні. Ён займаецца ў асноўным пытаннямі кааперацыі. Гэта ідэя яго моцна захапляе. Кааперацыя людзей і эканамічная кааперацыя і спробы нешта зрабіць менавіта вось такой талакой супольнасцю кааператыўнай. Пасярод гэтай куламесы гістарычнай у 21 годзе асобнай кніжкай выходзіць эсэ «Адвечным шляхам» і трапляе ў такую гістарычны вакуум, таму што 1921 год – гэта не той час, калі хочацца чытаць філасофскія эсэ. Гэта па-першае. Па-другое, гэта выходзіць у Вільні. Вільня знаходзіцца ў вельмі складаных абставінах. Яна невядома чыя.
абсолютно няма ніякай пэўнасці. Беларускія пытанні там далёка не на першым месцы, і яно праходзіць незаўважаным. Гэта эсэ ў Вільні. У Менску ў гэты час, 21 год, толькі-толькі скончылася польская акупацыя, пачынаецца будаўніцтва такой протадзяржаўнасці пад шыльдай БССР, і па легендзе не бачыла дакументаў, але гэтае эсэ, канешне, перавозяць праз мяжу. Гэтая кніжка прыязджае ў Менск, але першым чынам яе, канешне, чытаюць адпаведныя людзі, і адпаведныя людзі бачаць, што гэта не наш тэкст, і эсэ на доўгія часы захоўваецца ў спецхране. Але каб яе вазілі праз мяжу, гэтую кніжку, то таксама няма, таму што ў Вільні няма кім зацікавіцца, а ў Менску адпаведныя асяродкі яшчэ не займаюцца такім узроўнем аналітыкі, і больш за тое, у 21 годзе все войны скончыліся, будуецца Беларуская рэспубліка, людзі спадзяюцца і вераць, што нарэшце ў іх все будзе добра і без філасофскіх эсэ. А ў 23 годзе Канчэўскі памірае ад сухоты у Вільні. Яму 27 гадоў. Трагічны ўзрост, такі памежны. І все, што ад яго застаецца, гэта адвечным шляхам і некалькі вершаў, падпісаных рознымі псевданімамі. Між тым, все ж такі, гэтая кніга 80-тыя гады падымаецца з небыцця. Яе чытаюць спачатку некалькі інтэлектуалаў, тых, хто працягвае пісаць тэкст пра Беларусь. Потым яна становіцца культавай кніжкай у беларускіх асяродках. І цяпер, канешне, ёсць надзея, што яна стане беларускім букваром, калі мы кажам пра мысленне, калі мы кажам пра развагі, пра тое, што ёсць вось гэтая створаная у думках і ў марах Беларусь. Эсэ Канчэўска добра структураванае, вельмі добра напісанае, угрунтаванае. Кожны аргумент у ім, кожная выснова, кожны тэзіс маюць канкрэтныя прыклады, маюць доказы, абапіраюцца на папярэднія высновы. Чытаць яго даволі складана непадрыхтаванаму чытачу, але, канешне, чытанне гэтае таго вартае. Якой паўстае Беларусь у тэксце Канчэўскага? Гэта ён першы абсалютна лагічна, цалкам доказна фармулюе асаблівы цывілізацыйны стан Беларусі паміж усходняй і заходняй цывілізацыяй. Для Канчэўскага прынцыпова, што Беларусь, знаходзячыся ўвесь час пад чужым уплывам, знаходзячыся ўвесь час у чужых дзяржаўных утварэннях, так і не прыняла ніякой формы. Так і не прыпадобнілася канчаткова ўсходу і не прыняла канчаткова для сябе заходнюю сістэму каштоўнасцяў. Ён даказвае, што беларусы і Беларусь, ён ужо выкарыстоўвае гэтую назву шырока і без агаворак, яны людзі, якія прынцыпова не згодныя з наяўнасцю формы. Форма па Канчэўскаму гэта нерухомасць, гэта смерць. Форма гэта тое, што, безумоўна, дае жыццю нейкія межы, умяжоўвае яго, афармляе, дае магчымасць праявіцца, але ў гэты самы час дае магчымасць дыялектычна і памерці. Тая істота, той фенамен, які не можа змяніць сваю форму, вырачаны на тое, каб рана ці позна рухнуць ці памерці.
Беларусы, як кажа Канчэўскі, яны якраз такі за ўсе свае часы існавання паміж цывілізацыямі, паміж усходам і захадам, яны не па ўласнай ахвоце, але між тым прывучыліся змяняць форму, захоўваючы свой змест. І вось гэтую магчымасць Канчэўскі лічыць, па-першае, нацыянальнай адметнасцю, па-другое, той рэччу, якая будзе вызначаць далейшы шлях. Таму што змяніць мы не можам, і мы мусім развівацца на той зямлі, на якой мы нарадзіліся. Вось гэты геаграфічны аспект знаходжання на мяжы і духоўных каталіцтва і праваслаўя, і эканамічных сістэм, і гістарычных нейкіх інтарэсаў больш моцных імперый. Вось геаграфічная абумоўленасць вось гэтай нацыянальнай такой асаблівасці, адсутнасці формы і умення прыняць любую форму і стаць любым, гэта ён бачыць тым аспектам, з якога трэба сыходзіць. За даўгія вякі гнёту і здзеку над нашай душой мы ўцямілі, што якую скуру сілком не накінь чалавеку, ён застанецца незадаволеным, бо заўсёды ён захоча перш-наперш быць самім сабой, чалавекам, а не замарожаным каталіком або праваслаўным, выгаленым на адзін капыл расейцам ці паляком, прававерным буржуём ці камуністам. У гэтыя цесныя мізэрныя рамкі не ўсадзіць вялікай душы чалавека. Кажа Канчэўскі у высновах свайго эсэ. Думка на сёння цалкам зразумелая. Сёння мы ўжо прымаем такую думку як статус-кво, але ў часы Канчэўска все людзі падзяляліся па сваёй партыйнай прыналежнасці і па класавай, і па нараджэнні, альбо там па нацыянальнай, калі браць развіццё думкі нямецкай, якая дайшла да фашызма. Канчэўскі, канешне, сярод мысляроў пачатку 20-го стагоддзя найбольш гуманны і найбольш цікавы ў тым сэнсе, што ён без агаворак абапіраецца на гэтую шырыню і всеабдымнасць чалавека, якога немагчыма вычарпаць ніякім ярлыком. Дык што ж рабіць беларусам, якія не ўгрунтаваліся ні ў адной з формаў, якія не могуць прыняць ні квадратную, ні трохкутную, якую ім не прапаноўваюць імперыі, яны ускальзаюць з яе заўсёды, таму што толькі так могуць выжыць. І Канчэўскі піша, трэба шукаць на другіх шляхах. Каб запэўніць нашаму народу вольную творчасць ва ўсіх галінах жыцця, трэба стварыць і адпаведныя свае беларускія формы жыцця. Гэта ж зусім ясна, але ў светлым імкненні духовага адраджэння хаваецца і вялікая небяспека, каб як замест чужых месіянізмаў не стварыць свайго, уласнага, каб як знойдзеныя формы новага беларускага жыцця не зрабіліся для нас саміх вялікай турмой і здзекам. Бо на прыкладзе чужацкіх месіянізмаў мы бачылі, як страшэнна сціскае жыццё, атрымаўшая неакрэсленую ўладу форма. З нашага высокага парыву індывідуальнага і народнага адраджэння не створым жа гвалту і енку ні для іншых, ні для саміх сабе. Не павінна быць беларускага месіянізму. І ў вялікім і малым, і для сваіх і чужых ён прымус, здзек і смерць. Уласным коштам, мільёнамі смерцяў, хваробы, нуды служылі мы чужацкім месіянізмам. Не на гэтай падставе збудуем нашу будучыню. Трэба шукаць на другіх шляхах. Вось гэтая думка на сёння. Яна нават падаецца правакатыўнай. І гэта добра. Філасофскія эсэ і пішуцца дзеля таго, каб з імі спрачаліся, каб вакол іх ламалі публіцыстычныя коп'я.
і каб на базе гэтых дыскусій, на грунце тых аргументаў, якія прыводзяць аўтар пачатковага тэксту, выбудоўвалася тая самая нацыянальная форма, якая была б найбольш прыдатнай для беларусаў. Але гэта ўжо нашы інтэрпрэтацыі. А калі казаць пра Беларусь Канчэўскага, Ігната Абдзіраловіча, то гэта вада. Гэта нязменная з аднаго боку, з іншага боку вечна іншая, калі холодна цвёрдая, калі цёпла мяккая, вечна ліючая, кожны раз новая і кожны раз такая самая, як яна была ад пачатку. І, напэўна, у гэтым вобразе Беларусі ёсць вялікая праўда.